Усіх вітаю! Сегодня мы будем говорить про дифракцыйную решетку. В першую чергу згадаем, што гэта такое. Дагэтуль мы з вами разглядалі дыфракцыю, з'яву, калі свет адхіляецца ад свайго геаметрычна прамалінейнага распаўсюду пры абыходзе агінанні нейкай перашкоды, якая сама прыкладна такога ж памеру, як і светлавая хваля. І мы увогуле, калі разглядаецца дифракцыя, разглядаецца некалькі выпадкаў. Разглядаецца на адной шчыліне, на дзвюх, што мы ўжо з вами разгледзелі, і у тым выпадку, калі шчылін значна больш, калі іх многа. Вось якраз гэтая з'ява, гэты такі спектральны прыбор, які мае вельмі шмат шчылін, пачынаючы ад 3 да 1000, мільёнаў і гэтак далей, ён называецца дифракцыйная решетка. Дифракцыйныя решеткі могуць быць як пропускальныя, празрыстыя, гэта значыць, што ёсць нейкі набор шчылін. Давайте намалюем пакуль 3, мы потым будзем падрабязней крыху іх кранацца. Ёсць як 3 шчыліны. Гэта дифракцыйная решетка, калі у нас свет можа праходзіць, так ён падае нармальна адсюль, і ён можа адгінацца на нейкі угол. Фі. Гэта адзін і той жа угол фі. Ён ідзе і праходзіць праз решетку, і яна з'яўляецца празрыстай. Так і можа быць сітуацыя, калі гэта решетка з'яўляецца адлюстроўваючай. Так, гэта значыць, што у нас будуць падаць з аднаго боку хвалі, і у той жа бок яны будуць адлюстроўвацца. Тут у нас будет нейкая паверхня, якая адлюстроўвае. Таксама решетка у такім выпадку яна ўжо не з'яўляецца, такой, яна не мае дзірачак, а яна мае, напрыклад, нейкія шэрахаватасці паверхні. Гэтыя шэрахаватасці з'яўляюцца вельмі аднолькавымі, маюць нейкі перыяд, яны паўтараюцца аднолькавыя шэрахаватасці праз нейкі перыяд, і такім чынам яны выконваюць тую ж ролю, што і нейкая решетка, нейкая перашкода з дзірачкамі. Таму могуць быць задачы і могуць быць розныя сітуацыі, калі нам зручней выкарыстоўваць адлюстроўваючую решетку замест празрыстай. Але для нагляднасці мы спачатку разгледзім, што адбываецца з празрыстай решеткай. Вось такая сітуацыя, і трэба ўзгадаць, як у нас пераразмяркоўваецца інтэнсіўнасць у выпадку адной шчыліны. Увогуле, задача дифракцыі, задача знаходжання пераразмеркавання інтэнсіўнасці, даўжыні хваляў пасля таго, як яны прайдуць праз вось гэтую перашкоду. У выпадку, калі у нас адна решетка, то у нас ёсць нейкі, можна тут коротенько так намаляваць, маленькі графік, у нас ёсць нейкі галоўны максімум, і тут потым першыя максімумы, другія максімумы і гэтак далей. Гэта ў выпадку адной решеткі. Чым вужэй у нас шчыліна, тым шырэй гэты максімум, абратна прапарцыйная залежнасць. У выпадку, калі у нас 2 решеткі, то у нас вось гэты малюнак, на яго накладаецца яшчэ і інтэрферэнцыя другасных хваляў ад 2 шчылін. І такім чынам у нас укладваецца яшчэ некалькі максімумаў. Яны укладваюцца ў гэты вялікі, у нас укладваюцца яшчэ і інтэрферэнцыйныя максімумы і мінімумы. Мы можам пабачыць такую карціну. Але, тым не менш, сітуацыя такая, што на галоўны максімум, вось на гэтую вобласць, у нас прыходзіцца большасць света, большасць інтэнсіўнасці хвалі. Як пры адной шчыліне, так і пры дзвюх. Але адна шчыліна, 2 шчыліны, калі адбываецца дифракцыя, калі гэта белае святло, тады вы ведаеце, што белае святло, яно складаецца з розных колераў, і гэты колеры маюць крыху розныя даўжыні хваляў, не крыху, значна розныя, гэта весь відзімы спектр. І такім чынам яны будуць накладацца адзін на адно пры першым мінус першым, другім мінус другім і гэтак далей максімум.
Таму зручнее працаваць з адной шчыліны ці з двумя, калі ў нас ёсць монахроматычны свет. А зараз паглядзім, што ж у нас з дыфракцыйнай рашоткай. Трэба зноў узгадаць і сказаць тое, што я казала пра дзве шчыліны, што і пра адну шчыліну. Тыя месцы, якія ў нас будуць мінімумы і пры адной шчыліне, яны ж будуць мінімумы і пры двух шчылінах. Гэты ж мінімумы захаваюцца ў нас і пры дзвюх шчылінах, і пры трох шчылінах, і пры n шчылінах. Што гэта значыць? Гэта значыць наша умова, мы тут пазначым, даўжыня шчыліны ў нас b, а даўжыня прамежка закрытага, да, вось гэтага у нас а. І ўсё разам вось гэта b і a, у нас мы лічым, што гэта d. d равно b плюс a. Такім чынам нам трэба ўзгадаць умова мінімуму дыфракцыі. Умова мінімуму дыфракцыі гэта b на сінус φ равно m лямбда. Вось мы ўзгадалі. У выпадку некалькіх шчылінах, як і ў выпадку двух шчылінах, максімумы у нас будуць пад такой мовай. D в дадзеным выпадку. Калі у нас B была, у нас мелася на ўвазе вось гэта рознасць хода. Да? Вось гэты кавалачак у нас, гэта у нас B на сінус альфа. Да? Мы можем яго вось тут вот пазначыць, што это B сінус, не альфа, а фі у нас, напрыклад, тут. Гэта у нас умова мінімума дыфракцыі. Мінімума дыфракцыі. Запішем так. Умова максімума інтэрферэнцыі, інтэрферэнцыі другасных хваляў, так? У нас d на синус φ равно m лямбда, где m може приймати розныя значэнні. Так? m1, 2, 3 гэта парядак у нас максимум. Такім чынам у нас вось так мы намалюем. Так? В дадзеным выпадку вось гэты кут у нас таксама φ і вось гэта у нас таксама φ. Вось гэты інтэрвал у нас будзе, гэта у нас будзе d на синус φ. Синус φ. Вось гэты кавалачак. І вось гэты кавалачак d на синус φ. При такой рознасці хода паміж двумя промнямі у нас будуць адбывацца максімумы інтэрферэнцыі. Трэба знайсці, вядома, у нас будуць яшчэ і мінімумы інтэрферэнцыі, і мінімумы інтэрферэнцыі у нас будуць, гэта максімум інтэрферэнцыі, да? Давайте вось так выдзелім неяк. Гэта у нас было мінімум дифракцыі і минимум интерференции у нас будет, и вот тут мы уже можем уличить всю ширину решетки, да, таким чином, что мы запишем n, колькость дырочек, да, колькость там штрихов, колькость неких однольковых деформаций умножить на d на синус φ равняется некая k лямбда. Так, вот такая у нас умова мінімум інтэрферэнцыі. І гэта ж можна перепісаць яшчэ вось так. Можна запісаць d, каб оно было падобным выглядзе, d на синус φ равно k лямбда дзеліць на n. Пакуль гэты выраз падаецца не зусім, да, может быть зразумелым, зараз давайте паспрабуем разобрацца. Гэта значыць, што у нас nd, колькасць, допустим, у нас тут 3, раз, два, три шчыліны, это у нас период решетки, так, период решетки у нас d, период решетки, так, значит, вось у нас вось гэта некая, зараз как-то намаляваць равнение, вось гэта у нас адлегласць атрымоўваецца. Так? Вся вось яна d на синус φ будет пропорционально некому k
k лямбда. Подається, що тут m лямбда, тут k лямбда, штосьці оно занадто аднолькавае. Зараз мы покажем, что это все ж таки не однольковые величины. И, отповедно, они будут повторяться. Да? У нас в даденном випадку максимум інтерференції і мінімум інтерференції, ті значення, в яких справді у нас супадія, да, де синус фі, максимум в інтерференції буде совпадати з мінімумами, у нас де будуть вони совпадати? Зараз глянемо, зараз чекайте. Нет, минимумы все ж таки совпадать не будут. Это могут совпадать у нас минимумы дифракции с максимумом интерференции. Да? Тогда у нас, скажем так, перемагають мінімуми дифракції. Тут ми намалювали малюнок, як зрозуміти, як у нас буде перерозмірковуватися розність хода. Да? Що у нас таке розність хода, як її можна візуалізувати. Нагадую, що розність хода – це у нас розність поміж оптичними путями двох хвалях. Так? Тобто ось вони у цих кропках мають однолькову фазу. Це лічиться у нас так, межою волнового фронту. Ось. І ці дві хвалі відрізняються на ось цей кавалочок. Ці дві на ось ці. Так, йдемо далі. Буду підглядати часом у свій блокнотик. Що ще треба сказати? Отримовується у випадку, коли у нас було дві щілини, у нас інтерференційних мінімумів був один. У випадку, коли у нас буде 3 щілини інтерференційних мінімумів, у нас буде 2. Коли 4 щілини інтерференційних мінімумів, у нас буде 3. І так далі. Тобто у випадку n щілинів интерференционных минимум будет n-1. И давайте зараз поглядим. Ось мы записали с вами. Я ще раз запишем. Можливо, намалюю малюночок, как было больше. Запишем спочатку. Я ще раз перепишем умови максимум і мінімум. Потім намалюю малюночок. Коли що не зовсім зрозуміло, питайте, будемо спробувати в цьому розібрати. Значить, у нас отримовується, тоді, коли ми розпишемо більш подробно, що у нас мінімум дифракції. Это такие головные, называются головные минимумы. Минимумы дифракции у нас будут при b синус фи равно, и мы его так запишем с вами, лямбда, 2 лямбда и так далее. Да, поколь мы тут пропустим. Максимумы интерференции, это у нас d синус фи равно это будет 0 лямбда, 2 лямбда и минимумы интерференции. Минимум интерференции это d синус фи. І в даденому випадку це будуть проміжки, грубо кажучи, ось тут, да, які ми можемо записати так, як лямбда делить на n, 2 лямбда делить на n. Тёля, правильно я пишу, проверяю себя. Да, и так далее. n-1 лямбда делить на n. Так, наступне повинно бути, як ви зрозуміли, n лямбда делить на n. І в даденому випадку у нас це приходиться на максимум интерференции. Так? Значит, тут у нас будет максимум интерференции, а не минимум. Так, ось я тут криху сама заблудилася, сам
уже з тим, що яно як накладається, але ось отримується, що десь гэта, да, ось у гэтым промежку, то, что поміж ними это у нас будут минимумы, тут же у нас будет максимум. И аналогично гэты кусочек поміж лямбда и 2 лямбда. Это у нас что будет тогда? N плюс 1 лямбда на n, n плюс 2 лямбда на n, и так далее, да? Да, кавалочка, которая не доходит до 2 лямбда на лямбда на n. Так? Добре, гэта мы больш-менш разабрали. Так? Вам гэта трэба зразумець, тому што в асноўным задачы утрымліваюць у сябе інфармацыю пра розныя мінімумы і розныя максімумы. Да? Трэба разабрацца, пра якія мінімумы, пра якія максімумы ідзе гаворка. Калі вы знойдзеце нейкі спосаб, як лепш гэта можна раскрыць, як гэта лепш можна сказаць, кажыце, я буду рада таксама гэта зразумець лепш. Што трэба сказаць? Атрымоўваецца, што пры дыфракцыйнай решоткі, як і пры дыфракцыі на 2 шчылінах і пры адной, у нас інтэнсіўнасць прыходзіцца на галоўны максімум. Але атрымоўваецца, што у нас максімумы інтэрферэнцыі, так, у выпадку дыфракцыйнай решоткі, яны звужаюцца, яны становяцца вельмі вузкімі і вельмі яркімі. А мінімумы інтэрферэнцыі, яны, максімумы, якія знаходзяцца паміж мінімумы, мінімум, такія другасныя максімумы, яны вельмі другасныя, як гэта, да. Тут тоже непонятно, якое лепш слово ўжыць, яны не такія яркія. Зараз намалюю малюночок, я буду подглядать крыху. Як что у нас відбувається на решотці. Ось коли ми намалюємо, да, решотку з вами, сколько тут? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, так, наприклад, отримовується. І тут у нас є дифракція, ми поки дифракцію Франгофера розглядимо, значить тут у нас буде линза, да? Пусть тут у нас будет линза, и отримовується, що світ у нас як буде розмірковуватися? Той, який пішов прямо усюди, прямо. І він після лінзи, вдома я тут криху його намалюю, але не страшно, і він після лінзи піде у нульовий максимум, так? У нульовий. І ось він буде, грубо кажучи, ми малюємо вже тоді в кінці гэтых промняў у нуле. Тут буде нульовий максимум. Ті, які пішли під неким меншим кутом, да, ось під гэтым, малюємо, грубо кажучи, одноальховий кут, яны пойдуть у нейкі мінус першы максимум, да, наприклад. Ну, коли ми малювали у другі бок, це був би наоборот, перший максимум. І ось ми края гэтых промняў злучаємо у мінус першым. Так, калі здалёк глядзець, не маляваць гэта самастойна, падаецца, што просто абракадабра нельга. Калі у нас будзе кут яшчэ больш, так, то тады мы намалюем, што гэтая промня у нас сходится в минус другі максимум. Здесь и тут. Так, где тут линза такая? Ось тут. И ось тут. Так? То же самое можно намалевать из гэтага боку. Атрымоўваецца, што тут мы намалявалі схематычна, як у нас будуць максімум выглядаць. Цяпер я стру гэты малюнак і намалюем графік, як будзе размяркоўвацца інтэнсіўнасць.
атрымоўваецца ў выпадку інтэнсіўнасці. Так само перамалюю, каб всё было прыгожа. Калі у нас по этой шкале фи, да, может быть не только фи, мы были, у нас был нулевой максимум, минус первый и второй, минус второй. Да? Мы их 10 тут, например, для себе позначу. Зараз я йду, как поглядеть прикладную отлеглость. Атрымоўваецца, что у нас агульная інтэнсіўнасць у нас будзе размяркоўвацца падобна як пры дыфракцыі на адной шчыліны. Вось гэтая інтэнсіўнасць у нас была бы для адной шчыліны. Але у выпадку дыфракцыйнай рашоткі мы маем, это быў максімум дыфракцыі, да, такі. Але у выпадку шматлікіх шчылін мы маем такую картину. Вось у нас будет больш вузкі максимум, тут будет больш вузкі, але уже крыху меньше, да? Тут будет вузкі, ну, адпаведна, тут так само, да? Паміж гэтымі максимумами у нас будет, так как у нас было 9 шчылін, так, у нас будет 8 минимум. То есть мы пишем 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, вот, 8. 8 минимумов у нас будет. Так. Да. Здається, все окей. Так, здається, все окей. 7, 8. Так. Все-таки 8. Тут у нас будет больше размазанные. 4, 5, 6, 7, 8. Тут так само. Вы бачыце, што адносна цэнтра гэтыя адлегласці, яны вось гэта з гэтым не супадаюць. Гэта шырэй, так яны разыходзяцца, гэтая адлегласць. І такім чынам мы маем, вось гэта маецца на увазе галоўны максімум, гэта у нас другасныя максімумы, якія адрозніваюцца па інтэнсіўнасці вельмі значна. І таким чынам, з дапамогай дыфракцыйнай рашоткі мы можам раздзяляць свет на даўжыні хваляў, і розныя даўжыні хваляў будуць канцэнтравацца ў розных месцах прасторы, і так як яны будуць мець вельмі вузкія лініі, мы зможам іх адрозніць адна ад другой, мы зможам іх дазволіць паміж сабой, разрешыць паміж сабой. Што немагчыма было ў выпадку адной шчыліны і ў выпадку двух шчылінаў, таму што гэтыя максімумы былі значна шырэйшыя ў нас. Дифракцыйная рашотка таким чынам з'яўляецца спектральным прибором. Можно порівняти ее с призмой, которая раскладывает свет, белый свет, например, по разных колерах. Так. До речі, тут я ще, бачите, да, я криху задумалася. Тут ще гэта питання вам так само на подумать, так? Пам'ятаєте, ми говорили про гэтыя другасныя максимумы и минимумы. Все ли тут я правильно написала? Вы можете сами так само вывести формулы, перепроверить меня. Коли здесь я помилилась, скажите мне про это. Потому что, когда я писалась в блокнотику, мне казалось, все вообще понятно, все зрозумело, але зараз я почала писать на доске и что-то задумалась. Значит, магчыма, что-то я могла поблытать, да, ці не зразумець абсолютно досконало. Что так само нормально, так? Потому что веды праз нейкі час завжди забываются, и когда вы можете вывести формулы и обновить их, вы завжди будете гэтымі ведамі валодаць. Вось. І што мы зараз яшчэ разглядзім? Мы разглядзім формулу, якая апісвае інтэнсіўнасць у выпадку дифракцыйнай рашоткі. Гэту формулу я так само
не выводила. Эту формулу мы запишем. При желании вы можете ее проглядеть, вывести в эту формулу. Атрымоўваецца, што тады амплітуда у нас запишется как нулевая амплитуда першасной хвали. Синус альфа на альфа. Запишу это как особные такие члены. Тут синус n бета на синус бета. Синус бета. Где альфа у нас пи b на лямбда на синус фи. Бета у нас пи d на лямбда на синус фи. В даденому випадку поглянемо, який сенс несуть кожен з гэтых членів, але я бачу, що мені знову батарейка розряджається на камері. Зараз я її поставлю під режим. Ну что, протягиваем. Так, протягиваем. Так, что далее? Мы с вами записали, як буде перерозмірковуватися інтенсивність. І в даденому випадку ось гэты член у нас улічвае інтенсивність хваляў в випадку інтерференції при n шчылінах. Гэты член у нас улічвае увогуле переразмеркование интенсивности при одной шчыліне. То есть у нас гэтыя графики перемножаются. Так? В выпадку, калі у нас максимальное значение синус равен единице, яны совпадают с n, совпадают с максимумами. Это значит, что у нас интенсивность максимумов пропорциональна n. Правильно ли я все сказала? Ось тут правильно сформулировано. У нас интенсивность у галоўных максимумов, амплитуда у n разов более, чем при одной шчыліне. Бачите, я тоже еще это учу. Чем при одной шчыліне. Гэта амплитуда больше в n разов. А интенсивность, соответственно, больше в n квадрате разов, чем при одной шчыліне. Отчуваете, что чем больше у нас дифракційна решетка, чем больше у нас шчылін, n шчылін, там 1000, тем больше у нас интенсивность. И что вельмі зручно, потому что чем больше мы робим досконалую эту дифракційну решетку, тем больше ярким мы можем побачить особные линии спектра кольорового. Зараз мы намалюем ось гэтую ситуацию. Так. Так само буду подглядать, как намалевать все добро. Вот, то есть тут у нас интенсивность, график интенсивности, тут у нас синус фи. Если мы берем синус фи, то отлеглости у нас становятся эквидистантными з однольковой дистанции, и это больше зручно. Максимум у нас в нуле. Раз, два, три, четыре. 4 у нас будет другосных минимум. Раз, два, три, 4. 5. Раз, два, три, 4. 5. 2, 3, 4, 5. Ну, хотя бы. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. 4, 5, 6, 7. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 9. Гэта мы намалявалі вось гэта якраз синус n бета на n синус бета. Цікава розна інформація. На синус бета. Можете
перепроверить, ці гэта правильно совпадае. Так? Гэта у нас интерференция ад розных хваль. Теперь мы намалюем, что у нас відбувається при одной шчыліне, насколько у нас хопить. 10 при пятом, раз, два, три, 4, 5. При пятом у нас знаходится лямбда на b делить. Так? 10, відповідно, 3, 4, 5. При наступному пятом у нас 2 лямбда на b. Так, что вельми логично, это так само синус фи. И при одной шчыліне у нас тут максимум, так, он тут затухает, у нас тут другий максимум, тут будет третий и так далее. І у нас ось цей графік відповідає, як ми з вами і розглядали, як я і казала, синус альфа делить на альфа. И это в квадрате. Это еще в квадрате. Мы берем уже не амплитуду, а интенсивность, значит у нас в квадрате. Два графіка у нас, так, в квадраті, ён адрозніваецца крыху ад без квадрата, калі было, больш такі ўзмоцнены. Атрымаецца, што при перемножении двух графікаў у нас атрымаецца што? Можна перамаляваць тут снизу. Тут так само синус фи, і гэты кропкі у нас захоўваюцца. Мы малюем гэты график, відповідно, так, подобный. И малюем гэты график, да, вписанный как бы в СУП. Что у нас, значит, будет так, раз, два, три, 4. И вот тут у нас максимум интерференции совпал с минимумом дифракции, да, ось гэты мінімум перамог, калі я казала, што мінімум дифракції перамагае. У нас раз, два, три, 4, раз, два, три, 4, раз, два, три, 4, 4, так. Тут, відповідно, будуть два максимуми, значит, у нас будет раз, два, три, тут раз, два, три, 4, раз, два, три, 4, раз, два, три, 4, раз, два, три, 4, так. Ви бачите, що ось таким чином у нас буде переразмірковуватися интенсивность. И интенсивность, все ж таки больше с интенсивностью у нас будет приходиться на головный максимум, который тут лямбда на b. То есть у нас вся амаль интенсивность, да, размерковывается на интервале от минус лямбда на b до лямбда на b. То есть это у нас такой угол интерференции, який реально має сенс для нас. Потому что далее интенсивность значно поменьшается. Да. И тому часто, для разряду берется машина только в этой области. Так? Уборщики могут некоторые работать с большей в этой области. Так, давайте згадаємо, що ми розібрали. Ми розібрали, як відбувається дифракція на многих щілинах, n-щілинах. Ми розібрали про то, як у нас перерозмірковується інтенсивність, де у нас мінімуми, це у нас, ви бачите, мінімуми дифракції, где у нас отбываются максимумы, да, это наши максимумы, которые будут лямбда на d, да, головные максимумы интерференции другосных хвали, это у нас будут другосные максимумы, да, и поміж этими максимумами у нас будут минимумы, так, ось это у нас минимум. Чудово, з гэтым мы разобрались, и поглядим яшчэ штосьці, што я бы хотела подкреслить створы. Певно, пакуль нет. И тоді переходим к решению задачки. А пасля я ще раз покажу вам невеличкий експеримент, який можна провести дома дифракція. Спочатку рішимо задачу. Так, стираємо. Стираем. Что далее? Значит, задачка 5 из 145. И в угле
Ваше домашнее задание будет заключаться в том, как решить любую задачку на ваш густ, на вашу цікавость по теме дифракційної решетки. Так вы выбираете именно про дифракційную решетку и разглядаете ее. А теперь задачка из подручника Иродова 5 и 145. Світло, що отримує дві спектральні лінії з довжинями хвалю 600 тысяч и 600 50 нанометров, падает нормально на дифракційную решетку в ширине 10 мм. Под некоторым углом дифракции некая странная буква, давайте назовем это фи или в. Эта линия опнулась на межи разрешения по критерию Рюлея. Знайти этот угол В. Значит, что нам дано? У нас дано две линии лямбда-1, напишем лямбда-2. Где лямбда-2 крыху больше, чем лямбда-1. Просто как запомнить, потом лишь бы можно угадать. У нас есть довжиня решетки. Ну, напишем ее как L. Довжиня, вся решетка у нас есть, да? Не период, вся решетка есть. И нам треба знайти ось цей кут В, он обозначается, да? И запишем тут, что это задачка 5,145. 5,145. Значит, для того, как решить эту задачку, треба насамрэч что еще ведать, как вы зразумели, что особливости, характеристики спектральных приборов. Дифракційна решетка у нас является спектральным прибором, и тому мы разглядаем, что яна володає некими характеристиками. Одна з таких характеристик з'являється дозволяюча здольність прибора. Це здольність відрізнювати дві вельми близькі довжині хваля. Так, як ми казали з вами, що коли у нас є одна щілина, ці дві щілини, то максимум інтерференції, вони широкі, і вони накладаються один на один, ми не здольні відрізнити вельми маленькі, да, довжині хвалі. У випадку дифракційної решетки ми можемо їх відрізнити, і отримується, що чим більший кут, да, коли ми намалюємо дифракційну решетку, вот это нормальное падение, это под углом, да? Чим більший кут, ось этой, тим ми можемо бачити більшу відлеглость поміж лініями. Яны тут, яны можуть не дозволятися, не розрішатися, вони можуть бути вот это лямбда-1 і лямбда-2 слиты в одну, да, лямбда-1 и лямбда-2. Чим далі, вони можуть йти як лямбда-2, да, і лямбда-1. Поміж ними буде відлеглость. Так? І по сутності нам треба з вами знайти вот этот угол. Так? Ось це буде той угол, який ми шукаємо. При якому углу ми вже можемо їх відрізнити як дві особні лінії. Але відомо, що люди бачать по-разному. Хтось може бути відрізнений би вже дві лінії, а хтось бачив би з древнім зроком, що це все ще одна лінія. І тому виникає питання, а як же ми ввогуле домовляємося по этой дозволяючій здольності прибора. І ось такий критерій Рюлея, можемо записати його, критерій Рюлея, так, хоча його ставити, які заключаються в тим. У нас звичайна ситуація яка? Давайте ми малюємо звичайну ситуацію з інтенсивностями. У нас є одна хваля, наприклад, да, і поруч з нею є друга хваля. Да? То лямбда-2. Так? І у випадку, коли вони не дозволяються, вони не відрізнюються, ми бачимо їх ось так. Ми бачимо таку сумму, мы бачим такую интенсивность в нашем приборе, да, нашем, мы бачим такое. Критерий Рюлея заключается у наступном, что мы можем побачить, мы домовляемся, что мы можем відрізнити в эти две хвали, коли у нас максимум одной будет приходиться
на минимум другой. То есть вот тут у нас будет минимум для этой у нас будет максимум. Тут могут быть вот гэтыя другасныя максимумы, да? Главное, что тут минимум совпадает с вот этими максимумами. Это для одной, например, лямбда 1, для лямбда 0. Так? Таким чином, задача зводиться к чему? Что нам треба зрозуміти, якая гэта адлегласць, так? І прираўняць некаторыя максимумы и минимумы по формуле, да, зразумець. И я теперь гэта стираю, гэты кавалачак, как тут уже записывать формулу. Давайте запишем умовы максимумов интерференции для двух должников. Тогда это будет у нас d синус вот это вот μ1 какой-нибудь равно m лямбда 1. Так, это у нас для мы для одного и того же m разглядаем. Так, и d синус v2 m равно m лямбда 2. И это у нас максимум. Давайте запишем для минимума, например, для вот этого минимума. Так? Вот эта адлегласць, як мы казали в самой первой части, эта адлегласць у нас лямбда делить на n. Так? Адлегласць паміж наступными минимумами у нас и от максимума до... То есть у боротьбе поміж максимум интерференции и минимум интерференции, так, у нас перемагает, скажем, максимум интерференции. Далее у нас, так, то есть он мог ось так пойти, а у нас нету такого, у нас тут где максимум. Але у дифракции перемагает минимум дифракции. Можно поглядеть выше. Значит, когда мы запишем вот эту штуку, то мы можем записать ее так, что у нас, зараз, чекайте, гэты кавалачек ровный m лямбда 1 плюс лямбда 1, мы разглядаем до лямбда 1 на m равно и у нас это будет отповедать минимальному углу. В таком выпадку мы можем записать d синус ню минимальная и это у нас отповедает d синус ню 1. Это равно d синус. Так, все я правильно записала. Зараз чекайте, проверю себя на всякий выпадок. Все неправильно. Лямбда 2. Это же у нас для лямбда 2. d синус ню 2 t m лямбда 2. И это амаль все формулы того, как решить задачку. Что нам теперь треба? Теперь мы вот из этого уравнения, вот это равно вот это, находим m, потому что мы не ведаем m. Так? И m тогда у нас будет равно, я тут запишу, как было место, m у нас будет равно, давайте одразу выразим, сюда можно перенести сюда, тогда будет у нас лямбда 2 минус лямбда 1, а тут лямбда 1 на m, у нас будет лямбда 1 делить на n, лямбда 2 минус лямбда 1. Можете теперь проверить меня. И мы теперь можем вот этой формулой скористаться. Вот это, вашу же ее ввести, как было зрозумело. Тут мы знайшли вот это, да? Теперь мы берем вот это, скажем, такой волнистой линией обвели. Вот это и вот это, где мы подставили наше m. Сюда идти. Можем вот эту взять. Прямо первую основу, например. А хотя зручнее будет, правда, взять вот эту формулу.
менш лічыць будзе. Тады мы што запішам? Мы запішам d синус v минимальная равно лямбда 1 на лямбда 2 делить на m лямбда 2 минус лямбда 1. Так? В даденому випадку у нас нету d и у нас нету n, але у нас есть ширина всей решетки, мы можем перенести сразу, написать md, и это у нас наша EL некая, и мы находим синус фи минимального. Так? В таким випадку мы вот это переносим сюда, у нас будет md, ну, в нашем випадку будет уже L. Ось усе дадзеныя у нас ёсць, мы подставляем все сюды, и калі подлічыць, атрымаецца прыкладна синус 0, 720, у меня атрымалось, что там, 0,720, 0,60. И калі поглядеть по таблице синуса, то это v минимальная прикладно равно 46,5 градуса. И что супало заказом? Вот такая задачка. Так, и вы еще и в дадзеному випадку мы не просто разглядели дифракційну решетку, мы разглядели еще и критерий Рюле, разрешающая, дозволяющая здольность для спектрального прибора. Такая часто в разных задачках зустракається. Магчимость прибора назирать две близкие линии, да, линии с близкими довжинами хвалів, как две разные еще. Так, добре, это мы стираем. Домашнее задание я вам рассказала. Что я еще хочу показать, який эксперимент можно провести дома, как лепш зразумець для себе так само дифракційную решетку. Это я поглядела в Википедии, меня это вельмі порадовало. Короче, самый близкий для нас, скажем так, прибором дифракційной решетки, у кого еще засталося, является диск. Так? Атрымоўваецца, што дорожки на диске, яны намаляваны, да, выгравіраваны таким чынам, што паміж імі перыяд где-то 1,6-1,5 микрометра. Таким чынам, калі мы будем светить на диск, я зараз попробую показать, у меня есть такой лазер, вы можете взять дома лазерную каску и то же самое провести. Вот когда я свечу на диск, вы можете побачить, не ведаете, бачно, все ж таки тут сдалек атрымоўваецца, что можно, может так будет шире не будет, треба еще зловить. Так, вот мы так. Можно побачить головный максимум и перший максимум, а коли я еще крыху повертеть, зараз поспробую. Так. О. А коли я ще криху повертеть боки, можна поглядеть. Ну, перший мінус перший максимум бачно, а можна ще побачити другий і мінус другий максимум для ось в даденому випадку червоного кольору, да, і проглядеть. Покуль мне не бачно з камери тихо-то бачно, подивимся, что да. Коли ж мы будем светить просто фонариком, да, такая ручка фонарик, то вы побачите, як это менавіта в камері побачимо, можна поглядеть. Мы бачим, что у нас посередині буде белое світло, а по боках яно буде, як ви бачите, розкладатися спектр, коли як синій буде ближей до центру, а потім ось гэта радуга спектр, і апошній червоний. Ну, тут як мінімум буде бачний перший максимум. И можно поставить тоже, коли выключить светло дома, и вот так вот поставить диск и вот включить свет, то вы побачите у себя, так, в адлюстраванні якраз, что посередині белый максимум
галоўны максімум ён будзе белым, ён не будзе раскладвацца ў спектр, таму што все даўжыні хвалі ідуць пад кутом 0. А вось наступныя максімумы яны ўжо будуць раскладвацца ў спектр, і можна нават падлічыць, якая даўжыня хвалі ў дадзеным выпадку у нас для кожнага колера. Таму вы можаце захапіцца эксперыментамі з дискам. Так, што яшчэ можна напоследок поглядеть? Тут что-нибудь бачно? Ага. Нет, тут только одну сторону. Угу. Это я спробовала еще раз провести эксперимент. Тут не бачно, ці здалеку бачно. Добре. Всім дякую за увагу. Калі у вас засталіся пытанні, пішыце, задавайце. Калі таксама ў якасці домашняга задання можна разабраць для сябе і вывесці размеркаванне інтэнсіўнасцей для дифракцыйнай рашоткі, да, то, што мы разглядалі на графіках. Все.